Автобус накіроўваецца па маршруце нумар 35. Плошча Савецкая. Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства, гэта падкаст «Утульны горад», а мяне завуць Даша, і сёння да мяне завітала гаспадарыня Елізавета з Менскай урбаністычнай платформы, каб паразважаць пра што? Пра нерухомасць. Насамрэч, калі ты пачынаеш размаўляць пра нерухомасць, мне падаецца, гэта такая выразная прыкмета таго, што ты стала дарослай. Менавіта гэта ўсе пытаннячкі, дзе знайсці кватэру, каб яе зняць, потым ты пачынаеш адкладаць грошы, каб кватэру набыць, а потым дача, домік, усё гэта. То бок гэта вельмі дарослыя пытанні. У падлеткавым узросце ты можаш цікавіцца чым заўгодна, сацыяльнымі пытаннямі, палітыкай, гендернай няроўнасцю, але ты не будзеш цікавіцца коштамі на жытло. Як у маленькім прынцы, ведаеце. Дарослыя вельмі любяць лічбы. Вось гэта той самы момант, калі дарослыя сапраўды любяць лічбы. Гаспадарыня Елізавета, скажыце, калі ласка, а чаму я вас запрасіла размаўляць пра нерухомасць? Чаму ўвогуле нерухомасць гэта нейкая асобная тэма у кантэксце урбаністыкі і ўсяго гэтага гарадскога кіравання, планавання ўсяго астатняга? Мне падаецца, што частка твайго папярэдняга спіча я магу не цалкам з ёй пагадзіцца, бо, напрыклад, у мяне ёсць сяброўка, якая навучалася разам са мной на архітэктурным факультэце, і яна распавядала, што адно з ейнай матывацый увогуле і ісці на архітэктуру і ўсё гэтае было тое, што яна жыла ў кватэры з вельмі вялікай колькасцю людзей, пэўную колькасць часу, і адна з ейных, я не ведаю, мараў, як это правильно назваць, ці то, як яна бавіла час, гэта маляванне сваёй асабістага пакоя, свайго асабістага месца, як месца, у якім увогуле яна магла бы існаваць, і было бы комфортна. То бок гэта не зусім пра дарослых, это пра тое, што цябе насамрэч чапляе ў пэўны момант. Многія з нас не мелі гэтага пытання, бо мелі добрае месца для жылля са сваімі бацькамі і ўсё гэтае. І да гэтае пытання не ўзнікала, але ёсць людзі, для каго гэтае пытанне вельмі актуальна. Я думаю, што тыя, хто жыве, напрыклад, у інтэрнатах, ёсць жа інтэрнаты ад завода і ўсё гэтае, я думаю, што гэта пытанне вельмі актуальнае. Думаю, што яно хвалюе вялікую колькасць людзей. Конечно, для дарослых это будзе мець іншую канатацыю, то бок калі ты там у дзяцінстве можаш проста задумляцца аб тым, як бы ты хацеў жыць, а не тое, колькі гэта каштуе. Ну, тут крышачку іншая рэч. Чаму ўвогуле нерухомасць? Гэта адна з важных рэчаў. Увогуле, калі мы кажам пра горад, заўсёды першае, што ўзнікае ў нашай галаве, гэта дамы як нерухомасць. Увогуле, калі мы побачым все гэтыя цудоўныя лагатыпы, там, не ведаю, гарадскога развіцця ці што заўгодна, там заўсёды малююць домік, хаця гэта можа быць пра транспартную інфраструктуру, ці там пра сацыяльную, ці пра што заўгодна. Вось, але часцей за ўсё малююць дамы, і гэта ўжо такая стэрэатыпная рэч, што нерухомасць вельмі важная рэч. Чаму гэта чапляе нас як гараджан? Чаму гэта чапляе вельмі шмат вялікую колькасць людзей? Гэта якраз тая рэч, за якую мы можам зачапіцца асабіста, то бок гэта нейкая наша асабістая прастора, якая ў нас у маёмасці, і мы якраз думаем аб тым, як бы гэтую маёмасць то набыць, як яе ўпрыгожыць, колькі яна можа каштаваць. Это тое, што для нас нашмат бліжэй, чым, напрыклад, тая самая дваравая прастора. Для каго гэта патрэбнасць мець свае квадратныя метры, у якіх ты будзеш знаходзіцца ў бяспекі, за які ты сам адказваеш, і пра які ты ведаеш, што ніхто мяняць не выганяў. У мае матулі, напрыклад, была такая сітуацыя, што мы вельмі доўга жылі ў умоўна-здымным жытле, і для яе гэта была вялікая стрэсавая гісторыя цягам шмат год, што патрэбна набыць сваё жыллё, каб дакладна ведаў, што цябе адтуль не выганяць. Ну, гэта, канешне, спрэчны падыход, але вось такое меркаванне пра нейкую асабістую бяспеку. Мне падаецца, гэта яшчэ і пытанне нейкіх сацыяльных устаноўак кшталту. Дарослы чалавек мусіць мець сваю кватэру. Калі табе 30 год, то ўсё яшчэ 40 год, то ўсё яшчэ 50 год, то ўсё яшчэ тут ідуць варыянты. Жывеш з маці, жывеш у інтэрнаце, жывеш на здымнай кватэры, да цябе ёсць пытанні. Я, канешне, не кажу пра наш выпадак, калі мы пакінулі ўсе свае кватэры і з'ехалі. Калі мне людзі, якія мэтанакіравана, напрыклад, пераехалі ў Польшу, там у падлеткавым узросце, то бок паехалі проста вучыцца, і мы размаўляем пра тое, колькі грошай там трэба мне на месяц, ім на месяц, яны кажуць, ну, мне трэба там вялікую колькасць, таму што, ну, адкладаць на кватэру ж там трэба, вось ужо там крэдыты, іпатэкі, як бы ўжо 25 год ужо трэба думаць пра нешта. А мне не трэба, у мяне есть жытло, проста яно ў Беларусі засталося. То бок гэта я ўсё да чаго? Што гэта яшчэ і сацыяльны ціск ёсць нейкі на чалавека, што нерухомасць гэта прыкмета там твайго
статуса сацыяльнага. Ну так, але мне падаецца, што гэта стэрэатып нашай прасторы, калі ў тебя сапраўды не забяспечаны там базавая бяспека, калі ты абсолютно не ведаеш, як ты сацыяльна абаронены, не абаронены, калі мы параўнаем гэту сітуацыю з якой-небудзь, я не ведаю, Нямецчыны, там, напэўна, нейкія такія рэчы теж але абсалютна нормай успрымаецца жыццё ў здымным жылле, калі ёсць тыя самыя лендлорды, якія там адказныя за цэлы дом, і яны себе забяспечваюць усімі facilities, трэба дапамога. Facilities у дадзеным выпадку можна, напэўна, перакласці як жытлова-камунальныя паслугі. Амерыканскі і канадскі кейс, калі ёсць так званая амерыканская мара, калі гэта абавязкова нейкая прыватная забудова, якую ты маеш, і з гэтай прыватнай забудовы ты едзеш у вялікі горад на працу. Гэта зусім розныя падыходы, і мне падаецца, гэта залежыць ад то, як фармуецца культура. Культура спажывання, культура жылля, яны абсалютна розныя ў розных месцах, у розных гарадах і тым больш у розных краінах. Ведаеш пра культуру спажывання і пра то, як прынята жыць, што прынята мець у кватэры, гэта мы яшчэ крышку далей абмяркуем, таму што трэба было з'ехаць з Беларусі, каб зразумець, што вось гэтая наша дадзенасць кухня асобна, пакой асобна, балкон, калідор і санвузел — гэта не халера, не дадзенасць. Ёсць людзі, якія гэтага ўсяго не маюць, пры гэтым здымаючы кватэру ўсё яшчэ. Рынак нерухомасці агулам. Давай вызначым, што азначае гэты панятак. Слухай, я, напэўна, буду казаць гэта ўсё ж такі з нейкага свайго пункту гледжання, бо я перад нашым выпускам пагугліла, і там ёсць нейкія там эканамічная выкладка, як гэта хутчыць, ёсць нейкая больш архітэктурная, больш там такая-сякая. Просто гэта кажа аб тым, што ёсць розныя падыходы, і можна што сказаць, што рынок нерухомасці гэта час увогуле ўсей эканамічнай сістэмы, як мінімум гарадской, якая можа падзяляцца на першасна другаснае жытлом. Это можа быць шматпавярховае і нізкапавярховае, гэта можа быць гарадское жыллё ў агламерацыі гарадской, ці то ў вёскі, ці то дзе заўгод. Яно можа падзяляцца абсалютна на розныя катэгорыі, але што гэта ўсё будзе аб'ядноўваць, гэта тое, што на рынке жылля заўсёды будуць прысутнічаць шмат розных актараў, якія будуць узаемадзейнічаць паміж сабой. Хтосьці будзе ў выніку атрымоўваць у валоданне свае квадратныя метры. Бо гэта заўсёды будзе прадстаўнікі дзяржаўнай улады, прычым вялікай колькасці з розных бакоў. Гэта можа быць бізнесоўцы, калі гэта камерцыйнае жыллё, і гэта заўсёды пакупнік. Розныя прамежкавыя актары, як рыэлтары, маркетолагі, калі гэта першаснае жыллё, гэта яшчэ там всякія архітэктары і ўсё хто заўгод, там будаўнікі. Але яшчэ важна значыць, што рынак нерухомасці там будзе адрознівацца ад любога іншага рынку тым, што вельмі часта гэту нерухомасць, гэта стацыянарны аб'ект выкарыстоўваюць як інвестыцыя, і яна працуе вельмі па-іншаму, адрозней там ад нейкіх грошаў ці чагосьці іншага, таму што ты з дапамогай гэтай нерухомасці можаш зарабляць грошы, можаш не зарабляць грошы. Колькасць, якую ты можаш на іх зарабіць, залежыць ад таго, што адбываецца на рынке, што адбываецца ў развіцці раёна, што адбываецца, можа нейкі канфлікт здарыўся на тэрыторыі, ці вельмі было дрэнна запраектавана, і тады якасць гэтага жытла пагаршаецца. Таму можна сказаць, што рынак нерухомасці — это вельмі такая складаная сістэма, якая складаецца з вельмі шматлікай колькасці фактараў, якія не падпарадкаваны пакупніку, але ў той жа ступені іх можна прадугледжваць, пытацца прадугледжваць, калі ты набываеш, і могуць быць розныя мэты набыцця. Калі ты казала пра эканамістаў, маркетолагаў і ўсіх вясёлых чувакоў, я такая ішла: о, гэта моя каманда, я з факультэта эканомікі, прывітанне. Зараз усе заблытаюцца, таму што я прывыкла казаць, што я з філалагічнага факультэта. У мяне некалькі было спроб адукавацца спадарства. Карацей, калі я чалавек з эканамічнага факультэта, беруся разбірацца з рынкам нерухомасці і то, як там фармуюцца кошты, у мяне ўзнікае вельмі шмат пытанняў, таму што ўсе ж такі у эканоміцы, калі вы праходзіце на першы курс, вам першае, што тлумачыць, што вось ёсць попыт, ёсць прапанова, demand supply. Цана рэгулюецца попытам і прапановай. Калі у вас вялікі попыт і мала прапановы, то у вас цэны пойдуць уверх. Калі у вас попыту няшмат, а прапановы да халеры, цэны пойдуць уніз. У той жа час я назіраю з рынкам нерухомасці нейкія вельмі дзіўныя рэчы. То бок мы бачым па статыстыцы, што з Беларусі выязджаюць людзі масава. Напрыклад, у вас за кошт гэтага мусіць попыт падаць проста закон таго, што у вас усе патэнцыйныя пакупнікі з'ехалі з рынку, а у вас кошты на жытло не падаюць. І ты сидзіш і думаеш, а як так сталася? Выязджалі вельмі розныя людзі з Беларусі, але айцішнікі, напрыклад, якія маюць грошы. То бок гэта менавіта тая сацыяльная група, якая звычайна купляла жытло,
а кошты не падаюць, а што гэта такое? Такі самы пытанні, як у цябе. І назірала я, што адбываецца з беларускім рынкам. Мне яшчэ вельмі цікавіць з пункту гледжання таго, як працуюць людзі. Яно не проста кошты дзесьці сохраняюцца і растуць, не зменшаецца колькасць праектаў па адшываннях. Вось што мяне больш цікавіла, што окей, у вас ёсць розныя рэчы, які будуюцца, зразумела, што яны будуць дабудоўвацца ў якім-небудзь выглядзе. Это тыпу зразумела, але што ідзе запуск новых праектаў. У 2020 годзе, калі пачаўся ковід пачаўся, важны момант, тады абвалілись кошты. Тады было вельмі заўважна, калі шэраг маіх сяброў там думалі змяняць месца жыхарства, прадаваць кватэру там у адным месцы, купляць у іншым, ці проста прадаваць, разбірацца з нерухомасцю, і мы якраз назіралі гэты момант, калі пачаўся ковід, і літаральна да тыдзень-два абваліўся рынок, і яны проста вырашылі не прадаваць кватэры, бо там проста 10 000 умоўна даляраў, ці ўжо будзе розніца паміж тыднямі, і гэта абсолютна перастала быць погоднай прапановай. Але гэта другасны рынок, гэта не першасны. І тут, канешне, іншая спецыфіка. І далей тут змяняліся па-рознаму попыт. Мне падаецца, што у эквіваленце на даляры кошт на жыллё не асабліва-то змяніўся. Месцамі так, але не тое, каб у цэлым. Я сёння спецыяльна зазірнула, колькі зараз сярэдні квадратны метр каштуе ў Менску. І тут все тыя ж самыя 1200, якія былі. Гродні зараз 760 за 1 квадратны метр сярэдняя. А гэта, дарэчы, не рэкорд, таму што ў 2015 годзе квадратны метр каштаваў $1000 у Гродні. Вось за гэтай гады нейкі сярэдні, напэўна, кошт у далярах не змяніўся. У рублях вельмі ўсё падрасло. Зразумела, што рублі тут няма ніякага сэнсу абмяркоўваць. Улюблёнае месцішка за назіраннем, гэта новая брава. Таму што па ёй вельмі бачна, што, в прынцыпе, адбываецца. Напрыклад, нейкі крызіс, у іх перасталі быць візуалізатары дарагія. Малюнкі на іхнім сайце сталі не вельмі прывабныя, як яны былі. Там, напрыклад, зразумела, што нейкі там больш глыбокія рэчы мы не ведаем, але, напрыклад, у тым же самым 20-м, нават у 21-м годзе усе кватэры на іх сайце разлетались як гарачыя піражкі, то бок, як толькі з'явяліся дом на продаж, ён адразу знікаў. Зараз, калі ты заходзіш на сайт, ты бачыш, што ты можаш абраць пэўных там раёнаў, і да, яны будуюць, але продаж уже не ідзе так хутка, як это было дагэтуль. І пры гэтым была статыстыка ад Риалта тым, што колькасць продажаў не падае, не зніжаецца, наадварот, месцамі нават падвышаецца, але гэта другаснае жыллё. Як ты кажаш, людзі з'язджаюць, трэба прадаваць кватэры, вось яны іх прадаюць, але ты думаеш, што новых людзей не з'яўляецца, попыт на кватэры заўсёды быў, ён ніколі не зніжаўся, то бок попыт быў вялікі, рынок не быў задаволены, і тыя самыя беларусы купляюць, але мы не ведаем, хіба гэта толькі беларусы купляюць тыя самыя кватэры. У нас же ёсць яшчэ больш усходны сусед. Вось дзе сабака зарыўся, Мы не ведаем дакладна, але можам гэта неяк пафантазіраваць, што гэта тыпу сапраўды так існуе. Напрыклад, я зараз больш не зразумела, хто купляе кватэры ў дэпо, напрыклад, па 3 штукі за квадрат. Дэпо гэта такі менскі квартал, каб вы разумелі, гэта цэнтр, гэта станцыя метро плошчы Перамогі, і вось там сапраўды 1 квадратны метр каштуе панад $3000. Не даведаемся, на жаль, паспарты там не паказваюць на публічны агляд. Калі не казаць пра пашпарты, не пашпарты, я зараз, калі зайшла таксама паглядзець, колькі каштуюць катэджы ў Гродні, я бачу там, вось домик прадаецца за $150 000, за $200 000, і я думаю, вось ёсць чалавек, у якога раптам аднекуль ёсць $200 000, і ён набірае не набыць кватэру ў Вільні, ў Варшаве, дзе яшчэ дзе-небудзь, ён набірае набыць катэдж у Гродні. Вось такія ў чалавека прыярытэты ў жыцці. Вельмі цяжка сказаць, мы проста з табой знаходзімся ў такім стане, што вось мы тутачкі, але калі б там была ў цябе, напэўна, назовем гэта магчымасць. І калі б раптам у Беларусі не было такіх абставін, калі кожны чалавек так ці інакш паглядае на захад і думае, а што там раптам прыйдзецца з'язджаць, то, напэўна, так. Пытанне як бы абставіны, пытанне яшчэ нашых асабістых, то бок мне падаецца, калі б ты размаўляла зараз не са мною у Вільні, а з чалавекам з Гродні, Брэста, Віцебска, Барысава за год, мабыць, яны там думалі аб пераездзе не ў умоўную Вільню, а умоўны там з Кобрына, напрыклад, у Берасце там, ці то, я не ведаю, трэба думаць яшчэ на наконт прыкладаў, але, мабыць, вось есть такія ж, есть же ўнутраная міграцыя, і попыт есть і ўнутраны заўсёды. Плюс, вось ты кажаш пра гэта, я, конечно, уражваюсь коштам, да, я нічога не можу сказаць, але ёсць же людзі, якія прыязджаюць з гарадоў у вёскі, ці то у гарадскую агламерацыю, і гэта сапраўды такое паціху пачынае быць папулярным накірунку, каб ездзіць у горад, працаваць ужо не з дач, якія былі вакол горада, а ўжо гэта пачынае быць стацыянарным жыллём. Ты самыя дачныя пасёлкі, якія былі, яны некаторыя з іх ператвараюцца ўжо у
коттеджныя пасёлкі. Я не ведаю, як гэта правильна назваць, але тыпу вось тэрмін гарадская агламерацыя мне падабаецца больш, таму што ты неяк адразу акрэсліваеш, што гэта вось частка, адкуль людзі не проста могуць ездзіць адпачываць, а там неяк судачыняюцца да горада, вакол якога гэта знаходіцца. Той самы дом, я нават не магу гэта назваць домам. Гэта, напэўна, тое, што называецца таунхаус, то бок гэта такое двухпавярховае збудаванне з невялічкім участачкам вакол. І ён, дарэчы, вельмі прыгожы. Тут ужо з мэбляй, зусім, ну такая мэбля а-ля лофт Ікея, нешта вось такое. Чатырохкомнатнае нешта, значыцца 2 паверхі. І гэта знаходзіцца ў раёне Забалаць. То бок гэта былая наша вёска Забалаць. Гэта не прыгарад фактычна. Гэта фактычна ўжо ў межах город, але прышпіл у тым, што у межы горада-то яно ўвайшло, але ўсім людзям, якія адказаныя за інфраструктуру, пра гэта не распавялі. То бок, напрыклад, туды даехаць на грамадскім транспарце, гэта вельмі складанае пытанне. Калі мы кажам пра нейкія сервісы прыватныя кшталту, ці прывязуць вам туды піцу, не ўсе павязуць вам піцу ў Забалаць. І то бок атрымліваецца такое, што, ну, пэўна, калі ў чалавека ёсць 122 тысячы $70, вось мяне асабліва прыкалвае гэта $70, не 50 і не $100, то гэты чалавек, пэўна, можа сабе дазволіць там прыватны аўтамабіль і ўсё астатняе, яму грамадскі транспарт не патрэбны, але ўсё адно мне дзіўным падаецца за такія вялізныя грошы купляць кватэру ў месцы, дзе няма інфраструктуры і яшчэ невядома, калі яна там з'явіцца. Таму што я памятаю, як развіваўся паўднёвы, то бок там пачалі будаваць новыя дамы, і толькі потым, праз некалькі дзесяцігоддзяў там пачалі з'яўляцца нейкія еўраопты і нейкія сервісы туды пачалі рабіць дастаўку. Першае, мы можам разглядаць гэта з пункту гледжання там розвітка горада. То гэта будзе нейкая адна сітуацыя, калі ўсё ж такі горад павінен неяк думаць пра то, як горад развіваецца, каб былі розныя інфраструктурныя рэчы, якія будуць дасяжныя там для кожнага жыхара. Мне падаецца, што гэта вельмі важная мэта, якая павінна быць пастаўлена перад там усімі, хто займаецца розвіткам горада. То гэта там умоўна чыноўнікі, планіроўшчыкі, там хто заўгод, розных масцей, памераў, усякае такое. Вось гэта з аднаго боку. З іншага боку, ёсць людзі, які гэта купляюць, то бок абірае жыллё у пэўным месцы, ты абіраеш нейкі стыль жылля. Вельмі важны момант. Мы, напрыклад, калі абіралі тут кватэру пад здым, то бок мы проста ведалі дакладна, што мы хацім жыць так-то і так-то, таму ёсць шэраг пунктаў. Бо калі чалавек купляе такой дом, ён уже адразу ведае, што ён будзе ездзіць на аўтамабілі заўсёды, што ён у краму не выйдзе, што сацыяльнай сувязі ў яго будуць праз аўтамабіль і без бакала віна, і ўсё гэтае. То бок гэта нейкі адмысловы выбар, на які чалавек ідзе, і гэта ніяк не выпраўдоўвае ні горад, ні то, як яны там уключаюць у гарадскае асяроддзе, не думаюць пра тых самых людзей, вось, але гэта той самае пра выбар вось гэтага чалавека. То бок ён разумее, напэўна разумее, усе наступствы, якія ідуць пасля. Прыклад з прыватнай забудовы, да, калі ты кажаш, вось мне падаецца, што ён павінен зразумець, але калі мы кажам пра шматпавярховкі без інфраструктуры, вось мне падаецца, это крышачку іншая рэч. Іншая, таму што ў маёй сям'і у такой сітуацыі нешта людзі, мне падаецца, не вельмі бралі да ўвагі, што там як з аўтобуснымі прыпынкамі, ці прывязуць нам туды піцу. Тут будуюць жытло, у нас ёсць грошы, нам трэба ўкласці грошы, вось жытло, вось там нейкія такія былі. Такога ўзроўню развагі. І, напрыклад, я, дарэчы, калі здымала, я яшчэ нічога не купляла ў гэтым жыцці, але калі я абірала жытло ў Вільні, я нічога сабе не абірала, гэта проста была першая прапанова, якую я змагла атрымаць яшчэ знаходзячыся ў Беларусі, таму што мне трэба было ў Беларусі тэрмінова знайсці жытло ў Вільні, а тады яшчэ ўсе ковідныя абмежаванні, то бок што знайшла, то і ўхапіла. Але я тады абсалютна не брала пад увагу, ці далёка гэта да пункта, дзе мне трэба бываць рэгулярна, то бок універ. Што наконт таго, што гэта 5-ты паверх, ліфта няма ў будынку. Зноў жа здавалася б, ты маладая, здаровая, я-то маладая, здаровая, але мне туды перыядычна трэба таскаць валізкі. І ёсць пытаннішкі, зноў жа, ты маладая, здаровая, да першай вывіхнутай наге. Вось, калі вывіхнеш нагу, ты адразу зразумееш, што значыць 5-ты паверх без ліфта. Ну і крацей, шмат чаго я не брала пад увагу, і хочацца сказаць, людзі, а што ж вы такія несвядомыя? Былі б вы свядомыя, можа, і гарадскія забудоўшчыкі былі б больш свядомыя. Ведаеш, я разумею, што ў меня зараз есть такая магчымасць сказаць, што вось, там, я здымаю кватэру там, дзе мне вельмі падабаецца, ўсё гэтае, але я бы на момант на зараз не хацела бы жыць на, умоўна,
9-м паверсе нейкай панелькі, пажыўшы на першым паверсе ледь не з выхадам асабістым у дворык. Для меня это, конечно, яго няма. Мне вельмі хочацца выпіліць двер. Мара просто. Я разумею, што там стыль жылля для меня вось такі он вельмі важны, і я бы там старалася браць там такое. Але так, зараз вось чытала перад падкастам артыкул, дзе адна з беларускіх рыэлтарак, яна якраз кажа пра пакупнікоў свайго пункту гледжання, як яна уяўляе сабе пакупнікоў, што вось ёсць тыя людзі, якія это першае тое, што набываюць у сваім жыцці, там твой кейс только тебя са здымам, і для іх першае, што важна, гэта кожны квадратны метр і транспартная дасяжнасць. Кропка. Што там усе остальные плюшкі, якія там тое сёе, это всё не важно. Школа, садик, шпіталь, парк. Мы не кажам уже пра нейкія дробязі, большасць вось, яна кажа, што вось ёсць два асноўных крытэры. І тыпу ёсць людзі, якія ўжо пусть будзе ва ўзросце, тыя, хто там набывае там другое жыллё, тыя, хто збіраецца пераязджаць, уже больш свядомыя, тыя людзі, які маюць больш грошаў, тыя абіраюць ужо там меншай шчыльнасцю, ніжэй колькасць паверхаў, ўсё гэтае. Ну я з ёй вельмі катэгарычна не згодная, бо мне падаецца, што ўсё ж такі, да, ты вельмі моцна звяртаеш увагу на кошт, это вельмі важна, але ўсё ж такі хочацца жыць добра, нават калі у тебя не шмат грошай. Это такая вось дылема, з чым ты гатов паахвяраваць тое, каб мець магчымасць набыць месца, дзе тебе было б комфортна жыць. Так, і яшчэ, канешне, ва ўсіх свае ўяўленні пра камфорт. Я для сябе зразумела, што мне не прынцыпова жыць недзе блізка да цэнтра, але мне важна, каб можна было даехаць да цэнтра лёгка. У мяне есть такі пунктик, я вельмі не хочу жыць на ўскрайку. ну, это такое. Пакуль што маю такую магчымасць. Так, мне падаецца, што проста залежыць вельмі моцная колькасць фактараў. Таксама інфраструктура, якая ёсць, то бок, што у тебя добрае транспартнае злучэнне, што у тебя там нейкія іншыя камфортныя рэчы, які ёсць там у тваім раёне. Для ўсіх вельмі разны, як ты сказала, паказчык камфорту. Для кагосьці, і напэўна зараз это ўсё ж такі, на жаль, большасць, важна, як у тебя выглядае і колькі у тебя квадратных метраў у той самай бетоннай коробке, а не тое, як у тебя выглядае месца, куды ты выходзіш. Для мяне там, напрыклад, вельмі важна, каб я з окна бачыла нейкую зеляніну. Лепш гэта было бы першы паверх, конечно. Для сябе я буду шукаць штосьці такое. Для кагосьці бажаю чытаць каментары пад забудовай Менскміра, Менсксвета, Менскміра ў Менску, дзе апошнім часам вызначылася група, яны сябе абазвалі секта любіцелей заката. Вельмі любяць свае 25-павярховыя кватэры, адкуль іх там бачна ўвесь горад, як там іх закат. Вось ёсць такія людзі. Ну так, вось. Але тут, конечно, мы зноў вяртаемся да эканамічных падставаў і пра тое, што, на жаль, гарады зараз сфармаваны так, што ты не можаш усё забудаваць. Ну, ты можаш, напэўна, але гэта будзе вельмі шмат каштаваць. Нізкаэтажнай забудовы. Нізкаэтажнай я мею на ўвазе там 1-2 паверхі. Вось усё адно атрымоўваецца, што ёсць раёны, дзе іх будзе шмат. Пытанне, як гэтыя дамы ўвогуле ставіць, як размяшчаць. І тое, колькі квадратных метрах у гэтых самых дамах. Бо я глядзела ў гародні, я забыла нейкі ЖК новы, які ў форме двойкі. Тут маецца на ўвазе жытловы кааператыў Купальскі, а дакладней у форме лічбы 2, 8-секцыйны шматпавярховы дом у раёне савецкіх памежнікаў, Гоголя, Цітова, вось недзе там, і гэта даволі цікавая забудова мусіць быць. Пацікаўцеся. І там, напрыклад, амаль няма аднушак кватэр. То бок мне вельмі цікава, хто будзе купляць кватэры ў доме, дзе амаль што ўсё 2, а то і 3 кватэрнае жыллё па 100 квадратаў. Вось мне вельмі цікава, то бок окей, мы можам казаць пра квадратныя метры, там пусть будзе 1200, 1400, неважна. Але калі мы гэта памнажаем яшчэ на 100 метраў, мне падаецца, што гэты кошт адразу пачынае быць непаддыманым. Вось, калі ты там умоўна продуй першае жыллё, і ты там на аднушку пытаеш нашкрэбсці грошай, гэта прынцыповы момант. І таму там аднушкі карыстаюцца спросам за то, што яны танныя. Есть, конечно, іншыя прыклады, калі вся тая самая любимая Вільня, где шмат кватэр продаюцца по 15 метров, это просто катастрофа. Вось давай зараз мы з табой абмяркуем гэту катастрофу, таму што да таго, як я прыехала ў Вільню, у мяне таксама, як я ўжо сказала, быў гэты стэрэатып, што ўсё ж такі усе кватэры яны як нашы. Ёсць асобны пакой, асобная кухня, асобны санвузел, ці ён сумешчаны ці не, гэта ўжо залежыць. Абавязкова ёсць балкончык, усё гэта must have. Гэта можа быць там 23 квадратных метры, 48 квадратных метров, але вось такі джентльменскі набор. Калі я прыехала ў Вільню, апынулася, што кватэрка 20 квадратных метраў агульнай плошчай. Ты заходзіш, у цябе адразу кухня, то бок у цябе гэта прыхожая і кухня гэта адно і тое ж, дзе малюсенечкі санвузел, дзе амаль памяшчаецца вось так вот душак, ён там уціснуты. Значыцца, маленькая комната і няма балкону.
І гэта харомы па віленскіх мерках, таму што, як ты сказала, ёсць яшчэ ўсякія кватэркі па 15 квадратных метраў, дзе у майго сябра, дарэчы, ён здымаў такую кватэру, і там было ўвогуле вельмі прышпільна, таму што ён раскладваў канапу і ўсё, і ў пакоі не было месца. І я вось думаю, Віленчукі, а вам у які момант хтосьці распавёў, што гэта нармальна? А потым я паглядзела жытло ў Варшаве, ў іншых польскіх гарадах, то бок усё ж такі ў гэтым рэгіёне нармальна мець вось такія кватэры па 12 квадратных метраў, па 8 квадратных метраў. Я ўвогуле нядаўна пабачыла не кватэра, просто мем. Двухпавярховая кватэра, ты заходзіш, у цябе збоку стаіць пліта лядоўня, лесенка такая у нябёсы, там, значыцца, у цябе матрас замест ложка, і гэта ўсё. То бок у цябе ўся кватэра агулам, я не ведаю, па плошчы як шафа. Вось нешта такое, толькі што яна двухпавярховая, таму што гэта камяніца з высачэзнымі столямі, там 4 метры. І паўстае пытанне, чаму у нас вось так прынята, не гледзячы ні на што, не гледзячы на тое, што мы прайшлі ўсю тую ж гісторыю, як у Літве з прыватызацыяй, з рынкам жылля і так далей, і так далей. У нас усё ж таки захавалася гэта, што мусіць быць вось пакой, вось кухня, вось балкон. А ў іх так не адбылося. Вось гэта для мяне такі парадокс. Слухай, я тебе не можу адказаць дакладна, чаму так адбываецца, бо у мяне самой гэта пытанне вельмі цікавіць. Дарэчы, просто спойлер, не толькі ў гэтым рэгіёне такія кватэры распаўсюджаны, мая сяброўка ў Нямецчыне здымае кватэру 16 квадратных метраў, але з распашным акном велізарным. Вось, але прынамсі, што маленькія кватэры гэта можа быць, это сапраўды такое існуе. Я не можу сказаць, чаму вось адбыўся такі раскол. Дакладна можна сказаць, што ў Вільні нават тыя самыя панельныя кватэры меншы па памеру, чым беларускія кватэры. Вось, што я глядзела, калі мы шукалі жытло, што это тыпу не нейкая сённяшніх часоў гісторыя, што вось так. Не, кватэры і савецкіх часоў яны меншыя. Яны ж тыпавыя, як так можа быць? Таму што ў нас свой камбінат, у іх свой камбінат. Тут маецца на ўвазе так званы ДСК, дамастраительны камбінат, там, дзе вытвараюцца усякія састаўныя дэталькі для панельных дамоў. Все нормально. У нас МАПІТ, у нас Солігорскі, Віцебскі ДСК, шмат гарадоў Беларусі ёсць ДСК. У кожнага ДСК свае планоўкі. Солігорскі вельмі цудоўныя. Любімыя секцыі ў мяне ёсць у гомельскіх. Там вельмі такая квадратна-паваротная секцыя з абсалютна жудаснымі планоўкамі кватэр. Вось, але пры гэтым адзіная квадратная, якая ё у Беларусі. Глядзіце, у гэтай нашай тыпавой забудове усе фрагменты, модулі і дэталькі, яны тыпавыя, то бок яны распрацаваныя на камбінаце, і потым яны, значыцца, вытвараюцца, і з гэтых дэталек, як з канструктару, складаецца дом. Дык вось, секцыя — гэта адна такая велізарная дэталька. І вось гэтая дэталька звычайна супадае з планіроўкай усяго паверха, і паколькі ўсе паверхі аднолькавыя, то як бы усяго пад'езда. Вось, ну тут сваё, і тут свае мясцовыя архітэктары планавалі так і сяк, то бок уяўленне пра жыццё людзей, і ты плануеш там з гэтага пункту гледжання, сходзіш з гэтага пункту гледжання. Ну, мабыць, тады тут так. Вырашылі, што там крышачку менш метраў квадратных павінна быць. Але прынамсі на зараз зразумела, што вельмі ўплывае рынок як ін'ё, і каб людзі маглі там набываць пэўныя кватэры, то там вось яны такога метража. Я, калі шчыра, проста не ўпэўнена, што ў нас па дазволу, ці ёсць нейкія мінімальныя квадратныя метры, ці щось такое, бо сапраўды у нас вось гэтых 16 квадратных метрах яны папыталі іх дзесьці пачаць будаваць, і, магчыма, нават пару дамоў у нас такіх ё. Але яны не маюць такі распаўсюд, таму мы пра іх не шмат ведаем, і гэта не вельмі распаўсюджана, незразумела. Мне падаецца, што мець такі выбар зусім маленькі, то это не так і дрэнна. Калі гэта становіцца панацэяй, то гэта, канешне, не ок. Але, як ты кажаш, вось гэтая кватэра як шафа, боже, у мяне тут ёсць улюблёная кватэра, на якую я гляджу на планоўку, 24 квадраты двухпавярховая. Тое самае, як ты кажаш, толькі на 24 квадрата, не 16. Калі ў цябе ёсць лесенка, якая лесенка шаф, і ты па ёй ідзеш на спальня, якая знаходіцца зверху, там ёсць шафа, спальня, то бок у тебя ёсць ложак і шафа, яна знаходіцца дзесьці наверсе, унізе у тебя нейкая там рабочая кухонная прастора. Вось, і в прынцыпе, тыпу, гэтыя там 24 не нашыя 36, які чамусьці must have у Беларусі. Ну, не ведаю. Зноў жа да першай вывихнутай нагі ты будзеш так па шафах лазіць тудэм-сюдэм. Ну так, як гэта разумееш, то гэта будзе вельмі лімітаваная гісторыя пра там пэўны ўзрост, пэўную там фізічны стан і пра ўсё астатняе. Так зразумела, там мяне вельмі ўражвае, здзіўляе, які чыноўнік ці то з Віцебска, ці то адкуль шукаў магчымасці утанення жылля, каб всем было дасяжна там нейкая штука, якую яны будуюць.
Прапанову, якую яны выдвинулі, гэта пазбавіцца ад ліфтоў у 5павярхоўках новых. З ліфтамі цікавая сітуацыя. У красавіку 2020 года на партале Правубай былі апублікаваны змены ў тэхнічны кодэкс, і змены гэтыя датычыліся будаўнічых норм праектавання жылых будынкаў. Карацей, з 2020 года, згодна з гэтымі патрабаваннямі, жылыя дамы ў Беларусі, вышэйшыя за 2 паверхі, мусіць быць абсталяваныя ліфтамі. А да таго, ліфтамі мусілі быць абсталяваныя дамы вышэйшыя за 5 паверхаў. То бок, пэўна, шмат хто з нас вырас у такой панельцы, якая будавалася ў 90-х нулявых, і, магчыма, яна была 5павярховай, вось там ліфту не было. І я лічу, што гэта прыўкрасная норма, таму што, як казала мая светлай памяці бабуля, якая была інжынерка-будаўніца, сёння у вас у пад'ездзе няма людзей з інваліднасцю, заўтра яны з'явіліся. То бок, наяўнасць ліфтаў робіць дом больш інклюзіўным. І інклюзія патрэбная не толькі людзям, у якіх ёсць пэўныя абмежаванні па стану здароўя, але і ўсім нам, таму што ўсе мы ад часу да часу схільныя хварэць, атрымліваць траўмы, губляць канечнасці і лезці на 5-й паверх з цяжкімі валізамі. Таму ліфты — гэта файна. Гэтак мы дайшлі да таго, што, спадарства, калі вы ў Беларусі незадаволеныя якасцю вашай кватэры і вашых дамоў, вы проста яшчэ не жылі ў Еўропе. Я видел Европу, все сжато. Я могу просто падзяліцца асабістым досведам, все залежыць ад пэўнага чалавека, але ёсць такая гульня. Паспрабуй абраць жыллё ў Беларусі, каб яно тебе падабалось. Я гэтую гульню гуляюсь ўжо досыць даўно, з моманту там навучання ў універсітэце. І гэта не тое, пра што ты можаш набыць, да? Гэта не пра тое, што у тебе ёсць грошы, гэта пра тое, што абяры, што тебе падабаецца. Мая кватэра. Так вось, я у прастрацыі даселе. У Вільні я абрала 2. Давайте так, у Беларусі. То бок я разумею, што там, калі бы там мне было патрэбна, я бы, чагосьці абірала, гэта безвыхадная сітуацыя, насамрэч гэта так. Але што тычыцца моманту на зараз, пра мои патрабаванні, што мне вельмі хочацца, каб гэта быў класны першы паверх там з зелянінай і не вельмі далёка ад цэнтральнай часткі горада. З таго, што я бачыла, мне не падабаецца прыкладна нічога. Тут як пачынаю ўзнікаць пытанне, а хіба тады на ўсіх людзей разлічаны ўвогуле тое, што нас будуецца, наколькі яно разлічана на патрэбы розных людзей. Такое адчуванне, што неяк вось гэтага моманту вельмі бракуе, што оно ўсё досыць неформна і не тое, каб ёсць чаго выбіраць, да, там крышачку прыхаджэй, тут няма добраўпарадкавання, тут з машынкамі не папрацавалі, тут там тое-сёе. Такі, каб сказаць, што каб у нас ёсць спектр выбару, дык і не вельмі. Няма ў нас ніякага спектру, вось я табе так скажу. Зноў жа, вяртаючыся да пытання здыму жытла, у мяне тут якраз нядаўна сяброўка шукала сабе аднапакаёўку ў Гродні. Усё і трэба было з яе да пакаёўцы з'ехаць у нейкую іншую, і мы тут, значыцца, усе шукалі. Мы шукалі. Па-першае, высветлілася 2 гісторыі. Першае, што ёсць людзі, якія гатовыя здаць сваю кватэру, але яны не выкладаюць ніякія абвесткі на сайце. То бок, калі ты звернешся і скажаш, што Оксана, слухайце, вы же жывеце ўжо 28 000 год у кватэры свайго мужа, а у вас там стаіць аднапакаёўка на фолішы, нікому не патрэбным. Можа, вы яе здасце? Но мяне тут якраз сяброўка шукае жытло, і цёця Оксана кажа, слухай, так напэўна, трэба ж здаваць, і там яшчэ і будуць кошты ніжэй за рынкавыя, таму што цёця Оксана не шарыць, колькі каштуе жытло ў Гродні. Другая гісторыя, што ёсць всякія падводныя камяні, як то дамоўная цана. Ты зусім не ўяўляеш, а табе колькі прапанаваць $100, $200, $300, ну як, што гэта такое? Яшчэ, што некаторыя людзі не размяшчаюць аб'явы на куфары, напрыклад, дзе зараз усе глядзяць жытло, але змяшчаюць аб'явы ў нейкіх групах у вайберы, кшталту нерухомасць Гродна. Як гэта працуе? Людзі вельмі не хочуць рабіць афіцыйныя дамовы, вельмі не хочуць плаціць падаткі, і таму яны абіраюць на нейкіх такіх сайтах, дзе ўсе гэта могуць пабачыць, і не дай Божа, там падаткавы інспектор пабачыць, што ты выклаў кватэру, потым кватэры не стала, яшчэ патэлефануе і спросіць, сябра шаноўная, ці плаціш ты падаткі за тое, што там камусьці здаў кватэру, ці ты яе не здаў, ці што там увогуле адбываецца. Карацей, людзі абіраюць проста выкласці нейкія прапановы ў групцы ў вайберы. Дык вось, гэта я ўсё да чаго кажу. Спектр у Гродні коштаў, гэта недзе ад $100 до $200 за аднапакаёўку. Ёсць, канешне, усякія адхіленні кшталту, а тут у нас раптам харомы за $500, але мы гэта не бяром, як у салідным сацыялагічным даследаванні. Вось, мы бярэм, значыцца, сярэдняе. Прычым, абсалютна гэта не залежыць ад удалёнасці ад цэнтра. То бок на ўскраіне горада
і бліжэй да цэнтра і непасрэдна ў цэнтры плюс-мінус адны і тыя ж кошты. У Гродні так працуе. Вось такі парадокс. І што цікава, я не знайшла яшчэ ніводнай кватэры, дзе б мне падабаўся ремонт. То бок гэта кшталту, вось я ненавіджу гэта слово бабушатнікі, таму што гэта вось хочаце нешта сказаць на сексісцкай і на іджыцкай мове адначасова, вось гэта слово бабушатнік, но вось больш нічога не падходзіць. То бок вось гэта, ведаеце, ремонт рабілі ў 1987 годзе апошні раз. Мэбля там таксама з 1987 года. І зараз гэтую кватэру здаюць чамусьці ў такім стане. Ну окей. Або гэта сучасны ремонт, але ён сучасны, але ён такі безгустоўны. Вось я не ведаю, мне не хочацца быць вось гэтым напышчаным нарцысічным чалавекам, але хто патлумачыў гродніцам, што ружовыя кухні, пліткі ў кветачку зялёнага колеру, фотаабоі ў ваннай, гэта ўсё прыгожа. Карацей, у мяне вельмі шмат пытанняў, а яшчэ гэтыя скураныя канапы, леапардавага колеру канапы, напрыклад. Ты бачыла леапардавага колеру канапа? Я вось пабачыла. І фатэлі, і канапы, і дываны, і ўсё што заўгодна. І я думаю, а што такое? Чамусьці, калі я гляджу у Вільні ці ў Варшаве кватэры, там таксама ёсць гісторыі, што тут рамонт не рабілі 40 год, рамонт рабілі 5 год таму, але плюс-мінус, прынамсі, мэбля ў новых кватэрах, яна будзе такая, ну, стандартная ікеўская нейкая, там, ці лофтавая мебель, ну, штосьці вось такое, стандартна, белыя сцены, ўсё. Што з намі-то не так? Ты не заўважала такой момант у Мінску, дарэчы? Вельмі ты цікава распавядаеш, але відавочна ты не пыталась абраць мэблю ў Беларусі. Як даўно ты заходзіла на сайт Пінскдрэва? На сайт Пінскдрэва я не заходзіла, я табе распавяду, дзе я абірала мэблю ў Беларусі. Ёсць усякія такія, напрыклад, у Гродні канторкі, кшталту лофт-мебель, зборная мебель на замову, усякае такое. І фактычна яна вельмі падобная на ікеўскую. Я не здзіўлюся, калі яны проста у Вільні набываюць у Ікеі ўсе гэтыя складнікі і потым перарабліваюць там пад свой густ. Яшчэ прышпіл, што я канапу, якую я набыла, я потым знайшла яе ў Ікеі. То бок ёсць нейкія такія схемы. Карацей, ты проста заходзіш Ікею ў Беларусі і за кошт гэтага ты жывеш. Каб вось гэта ўсё набыць, тое, што ты кажаш, тебе трэба было прыкласці пэўны набор высілкаў, каб гэта знайсці. Дарэчы, яшчэ я думаю, што ты назвала гэты парадокс, што тыпу з Вільні яно едзе ў Беларусь. Я бы тут, ведаеш, яшчэ падумала 3 разы, З Масквы, можа, яно є. што яно з Беларусі едзе ў Вільню. Тыпу, што ты вырабляеш у Беларусі, а потым ты ж налева прадаеш. Улічваючы, што як у Беларусі працуе, мне гэта больш падобна, правда. Хаця ўсё магчыма. Глядзі, ты сярэднестатыстычны хто заўгод, і тебе проста трэба неяк абсталяваць кватэру, проста неяк. І ты проста ідзеш у краму, глядзіш на шпалеры, абіраеш самую танную шпалеру. Шпалеры самыя танныя у Беларусі выглядаюць жахліва. Такое адчуванне, што іх вот тады, калі іх там у 87 годзе выпускалі, вось з тых пор патэрн на іх не змянілі. То бок ты клеіш гэтай шпалеры, які ты там абраў у дзяржаўнай установе, у той дзяржаўнай краме, дзе яны там прадаюцца. Потым ты ідзеш у нейкую краму, напрыклад, у Пінскдрэв. Глядзіш на самую танную мэблю. Самая танная мэблю выглядае як леапардавая канапа. І сур'ёзна, мы проста крышачку рабілі агляд па беларускіх якраз па мэблі, проста паглядзець, што адбываецца. Жах, які такое адчуванне, што нічога не змянілася. Сур'ёзна. А калі тое, што змянілася, гэта нейкая салатавая штосьці разам там з чымсьці яшчэ такого самого колеру. І на новабудах, як это сацыяльнае жыллё ці жыллё для маладых, ці там нейкая халера з чарнавой ремонтам. Пусть будзе так. То бок які там ужо ёсць, то бок нейкія шпалеры ўжо паклеены і некая базавая мэбля ў цябе там стаіць. Так гэтай шпалеры, вось яны дакладна такія. Просто ведаю сітуацыю, што там некая сям'я набыла вось эту сацыяльнай праграме ў Беларусі там кватэру, там віселі гэтыя шпалеры, і ім павінна была кухня любая. Так вось шпалеры былі зялёныя, і любая кухня была бэзавая. Выглядала гэта, як выглядала шалакавая. Я не ўпэўнена, што з намі так, а тое, што з намі не так, а хутчэй, што з тымі, хто вырабляе, гэта ўсё, што з імі не так. То бок, калі ты не змяняеш сваю вытворчасць цягам цих тыпу гэтых шмат год, то оно так атрымоўваецца, што тыпу той самай Вільні, ну, я думаю, што густ тут фармаваны там крышку іншы, таму што ёсць выбар там з таго-сяго, у нас гэтага выбара няма, і тут досыць проста, ты проста ідзеш у Ікею, і яно таннае, ты проста абіраеш з таго, што ёй, не тое, што ты там думаеш, што там некая гэта прыгажосць там неверагодная, а просто таго, што ўсіх так, і тут я таксама так. У Беларусі вось усіх так, інакш. Окей, нешта я дарэмна, пэўна, пакрыўдзіла людзей з леапардавай канапай. Она мне проста вельмі ўражвае. Я хутчэй узгадываю свой досвед, як меня ўражваў салатавая канава скураная, вось это да. Які чалавек гэта прыдумаў, я не ведаю.
пакінем густ няшчастых людзей, якіх спорціў пенсдрэў у спакоі. Я толькі для людзей, якія, можа, раптам збіраюцца купляць новую мэблю, якія паглядзелі на сваю леапардавую канапу і падумалі, не, ну так жыць нельга, і зараз пойдуць яе выкідаць. Сапраўды ёсць вось усякія такія іпэшныя канторкі, лофт мэбля і ўсё астатняе, там даволі прыстойныя рэчы можна знайсці, таму раю пашукаць там. Окей, яшчэ што я ў цябе хацела запытацца, напрыклад, вось наш гэты гіпатэтычны чалавек, які толькі што выкінуў усю сваю леапардавую мэблю. Напрыклад, ён яшчэ і хоча новую кватэру набыць. Дык вось, любы чалавек, які крышку штосьці ў чымсьці разумее, ён разумее, што на ўскраіне Менску кватэра каштуе даражэй, чым у цэнтры горада. Чаму так адбываецца? Акрамя таго, што Менск — гэта сталіца, там усе магчымасці і ўсё астатняе. Ну, слухай, гэта мне падаецца, што вельмі важны чыннік якраз, то бок тое, што чым у цябе вялікшы горад, чым у цябе вялікшы спрос, тым у цябе будзе даражэйшая прапанова. І гэта вельмі ўплывае. То бок, калі мы параўналі гародню з Менскам, а зараз мы можам параўнаць Менск з Вільняй, і мы зноў атрымаем вельмі цікавую розніцу па коштах, бо тут кошт сярэдні за 2 пераваліў нармальна так. То давай яшчэ параўнаем тую самую Вільню, якая тэж з'яўляецца умоўным рэгіёнам з нейкім мегаполісам, возьмем той самы які-небудзь Нью-Йорк давай. І мне падаецца, што гэта якраз такі той момант, што чым у тебя большы горад, чым больш ён пытаецца працаваць па рынкавай сістэме, і чым больше на яго спрос, тым даражэй будуць кошты. То бок, калі ёсць тая магчымасць, то ты яе будзеш пытацца скарыстацца. То бок, ёсць такі момант. Гэта асноўна залежыць. Прычым, што дзіўна, да, вось мы кажам пра там умоўна Менск, гародня, але па такой логіцы павінны адрознівацца кошты умоўны Менск цэнтр, умоўнае Копішча, яно ж Новая Баравая. Але не адрозніваецца, таму што ў Новай Баравой кошты крышку вышэй за сярэднія, чым у некаторых цэнтральных раёнах. Вось табе тэж вельмі смешна. Хаця транспартная інфраструктура там вельмі зараз хворая, як хворая утка на абедзве нагі. Фінальнае пытанне, дарэчы, будзе пра крымінальныя грошы і карупцыю. Маё улюбенае пытанне, таму што я карупцыю і крымінальныя грошы бачу кожны раз, калі гляджу гэтыя самыя катэджы за $200,000. Па-першае, я гляджу, як яны абстаўленыя ўнутры. Я разумею, што там вось гэтае інкруставанае самацветамі нешта, ну, яно ўсё безгустоўнае, але гэта ўсё нагадвае нейкія рэзідэнцыі Лукашэнкі, дзе ведаеш? Аграгламур, прабачце. Так, такое, калі у вас ўсё залатое свеціцца і блішчыць, але пры гэтым недалёка, ну, сышло для леапардавай канапы. У мяне паўстае пытанне, якія ў чалавека мусіць быць заробкі, ці колькі год ён мусіць выплачваць той крэдыт, каб стаць шчаслівым уладальнікам ці уладальніцай катэджа за $200,000. Пры беларускай сярэдняй зарплаце крышку больш за $500. Просто у мяне вось такія пытанні. Дарэчы, я калі думаю пра сябе, я не самы бедны чалавек у гэтым сусвеце. І я думаю, што, ну, вось на аднапакаёўку ў цэнтры горада Столін, якая каштуе недзе $13,000, я б накапіла. А ўсё, што там далей, я не ўпэўненая. Слухай, я чалавек, які вырас не ў самай багатай сям'і, і вакол мяне ў асноўным людзі, ведаеш, з будаўнічым бэкграундам, назовем іх так, якія збіралі свае дачы, а вось там кірпіч нікому не патрэбны, я пайду яго беру і тыпу і зберу з яго што-небудзь. А вось там нейкі метал, вось там тыпу на палубку падыдзе. Так. Вось там штосьці такое. У мяне те ж самае пытанне, не вельмі разумею, дзе людзі беруць гэтыя грошы на нейкае падобнае жыллё. Прычым я магу сабе уявіць, што тое золата, пра якое мы размаўляем, і напаўне сабе, можа, это пласт у золаце. Я так прасцей сабе уяўляць гэта ўсё. Але сапраўды незразумела, адкуль гэтыя цудоўныя катэджы, адкуль людзі беруць грошы на такія кватэры, бо вельмі зразумелы кантынгент там тых, хто купляе кватэры, там пусть будзе 5-пакаёўка ў якім-небудзь D3, где там у тебя all-inclusive, ты бачыш гэтых людзей, разумееш, што такіх кватэр там будзе 5 штук на горад, і окей, да, такія людзі сапраўды існуюць. Але калі мы кажам пра гэта асабліва прыватныя дамы, ці то яшчэ люблю рубрыку на рэалці, калі выставляюць там у любым горадзе Беларусі кватэру за там такі-то кошт незразумелы, яна ўсё ў золаце. Да, адкуль людзі беруць гэты грошы, незразумела, але яшчэ больш цікавае пытанне, адкуль яны беруць гэтую мэблю, таму што я са сваіх пошукаў і ні разу не трапляла на сайце, где там все прадаюць у золаце. Пад замову, паходу, робяць. Слухай, цікава, вельмі, я, напэўна, буду займацца гэтым прям пошукам. Прабач, это якраз ладно, тое пытанне, на якое у мяне няма адказу. Дзе беруцца гэтыя людзі ў такой колькасці,
кулі набяруць гэтую колькасць грошаў. То бок зразумела, што можам казаць аб тым, што там не ўсё тое там чыста так. Мне хочацца верыць, што яны ўсе сядзяць у бясконцых іпатэках, што наўрад ці праўда. Вось, але тое, што во што мне хочацца верыць. Узяў іпатэку сабе на залатую канапу. Ты ж разумееш, што вельмі шмат людзей набываюць кватэры, гэта ўсё крэдыты іпатэкі. Гэта не нейкая навіна для там моўнай Беларусі, што толькі там это ўсе людзі закрэдытаваныя, але я ўпэўнена, што ў Вільні я глядзела кошты на метраж 200 000, я думаю, што тут уже заробак сярэдні теж недалёка ускакаў. І людзі сядзяць там па 10, па 20 год, выплачваюць тыя самыя крэдыты, дбаюць пра нейкую стабільнасць, каб это ўсё выплачваць і не маць нейкіх праблем з гэтым. Тая крэдытаспасобнасць, якая ёсць нашых людзей зараз, она, канешне, колькасць там людзей, якія губляюць трату, вельмі пужае. Ну, з нашым крэдытам, прабач, па 15%. У мяне ёсць некалькі знаёмых у Вільні, якія ўзялі ў іпатэку кватэру са словамі, а нам танней плаціць па іпатэцы, чым здымаць жытло. Ёсць такое адчуванне часам, але я вельмі зайздрошу гэтым людзям, якія ўпэўнены, ну, на момант на зараз, да, то бок у меня няма такого адчування, што там я буду 15 год зараз тут жыць, да, то бок у меня хутчэй пытанне пра тое, чым я буду сабе займаць наступны 15 год, і дзе я буду магчымасць просто зарабляць сабе на ежу. У асноўным. Але тыя людзі, які там, ну, напрыклад, у тебя ё дзіця, да? Тебе трэба яго даць у школу. І ты разумееш, што ты не будзеш сёння жыць у Вільні, завтра жыць у Варшаве, пазаўтра будзеш жыць у якім-небудзь Дюссельдорфе, пусть будзе. Набываеш жытло, і ўжо ты сядзіш і плаціш, і займаешся там сваёй сям'ёй, сваімі нейкімі. То бок, вполне сабе такі варыянт добры, плюс, я ведаю, была сітуацыя вельмі непрыемная і, дарэчы, не вельмі характэрная для Вільні. Паднялі кошт на хвалі, калі раслі кошты на жыллё, паднялі на 200 €. И это был триггер на то, что люди сказали, что окей, мы не будем это платить, мы пойдем себе набудем квартиру и будем платить стабильно, а не то, что у нас было тут 600, а тут будет зараз 800. И это абсолютно зразумелая история про свою особистую бяспеку. И это снова вертаемся до того, с чего пачалі. Так, круг замкнуўся, что калі ты разумееш, что там у тебя будзе кожны месяц, не ў залежнасці ад эканамічнай сітуацыі, ты будешь платить столькі-то €, и нічога не зменіцца цягам N год, то ты можаш у гэтай кватэры жыць і як бы просто яе здымаць, плаціць за абслугоўванне свайго жытла, ўсё гэта. Але калі ты ведаеш, што ў тебя там кантракт перагляджаецца кожны год, это стрэсавая гісторыя, але яшчэ горш, калі ў тебя гэтага кантракту няма, і гэта з пытаннем да тых людзей, якія ў Беларусі хочуць заключаць кантракт. З боку арендадаўцаў, тое, што іх падаткова можа ўзяць за дупу, ну там, окей, я магу это зразумець. Але з боку тых, хто якраз з'яўляецца арендатарам, да, окей, я зноў хочу жыць у ведаеш у Беларусі з радугай поні, але нават у Беларусі ёсць гэта заканадаўства, якое незразумела, ці яно працуе ці не, якое займаецца абаронай людзей, які здымаюць жытло. То бок усё ж такі ты там можаш абараняць свае асабістыя межы, што тебе проста заўтра не выселяць. Карацей, спадарства, калі маеце такую магчымасць, абавязкова рабіць дамовы. На гэтай пазітыўнай ноце я мушу сказаць, што дзякуй вялікі за праслухоўванне, шаноўнае спадарства. Калі ласка, стаўце лайкі, зорачкі і ўсе астатнія прыемныя знакі, падпісвайцеся на ўсе соцсеткі Мінскай урбаністычнай платформы, таму што чаму вы яшчэ не падпісаліся, калі слухаеце гэты падкаст, незразумела. Яшчэ ў нас выходзяць цікавыя артыкулы, асабіста запланавана ў гэтым летку выйсці шмат тэкстаў. Таму чытайце, дазнавайцесь пра Беларусь, пра то, што у нас адбываецца, які такое развіццё ў нас ідзе і плануецца. Так, ну і, канешне, падпісвайцеся на падкаст «Утульны горад», і хутка мы з вамі пачуемся. Набывайце паездны білет,